Віталь Самсонаў, бізнесовец з США, які нарадзіўся ў Менску і жыве ў Амерыцы 25 год. Заснавальнік кампаніі GE, мецэнат, падтрымлівае развіццё беларускай мовы, культуры і адукацыі. Амбасадар Абба. Віталь, распавядзі, калі ласка, 35-й з'езд беларусаў Паўночнай Амерыкі. Ці ты тут упершыню прымаеш удзел, ці ты быў раней? Як табе твае ўражанні ад гэтага ўсяго? Ці было нешта карыснае для твайго бізнесу? Бо гэта ж было не толькі пра бізнес, гэта дыаспаральнае больш такое мерапрыемства. Ну, дзякую, Евген, за пытанне, насамрэч, і дзякую, што запрасіў на панель, таму што мне здаецца, што насамрэч гэта абмеркаванне было вельмі важнае, таму што мы размаўлялі шмат пра ўзаемадзеянні беларускага бізнеса, беларускай дыяспоры, культуры, медыяў. Гэта насамрэч калабарацыя, якая важная. Чаму? Таму што беларускі бізнес па вялікім рахунку зараз выконвае тую функцыю, якую павінна выконваць дзяржава. Гэта прасоўванне беларускай культуры, мовы. І вось некаторыя з нас гэта робяць, ну, як могуць, сваімі намаганнямі, свае рэсурсы, свой час аддаюць на гэта. Для мяне гэта быў першы досвед на канферэнцыі такога кшталту. Таму параўнаць цяжка, але я магу сказаць, што дыяспара Канады зрабіла выдатную працу. Яны сабралі людзей са шмат якіх краінаў. Насамрэч было даволі карыснае абмеркаванне. Я знайшоў вельмі шмат карысных сувязяў. Не магу сказаць, што гэта было важна для бізнеса, таму што ўсё ж такі там былі людзі з зусім розных галіноў, скажам так, з розных асяроддзяў, але для сваіх сацыяльных праектаў, для культурніцкіх праектаў я магу сказаць, што вельмі шмат карысных нейкіх людзей цікавых мы сустрэлі, ужо дамовіліся аб нейкім супрацоўніцтве, аб сустрэчах нават на наступным тыдні. Так што я лічу, што вось такія канферэнцыі, найгалоўнейшае іх дасягненне гэта нават не тое, што прыйсці там паслухаць спікераў, а ўсё ж такі стварыць больш гарызантальных сувязяў, сустрэць больш цікавых людзей, і гэта вельмі крута. Так, гэта вельмі важна. Я ведаю, што ты шмат робіш, шмат падтрымліваеш культурніцкіх праектаў. І дзякую за гэта табе вялікі. Я з табой згодны, што зараз бізнес выконвае шмат іншай працы, тое, што ў звычайных абставінах, в нармальных краінах гэта павінна выконваць дзяржава. Але у нас ёсць сёння такая магчымасць, дзякуй Богу, мы на свабодзе знаходзімся, дзякуй Богу, што мы ў бяспеке. І гэта, канешне, трэба выкарыстоўваць. Я ведаю, што ўсё роўна яшчэ, мы ўчора якраз такі абсуждалі гэта на з'ездзе, што шмат бізнесоўцаў пакуль што знаходзяцца ў цені. Ёсць некаторыя страхі, ёсць некаторыя перашкоды. І мы таксама абмяркоўвалі, што нават на вось гэты кангрэс, дзе шмат культурніцкіх падзей, ўсё роўна людзі яшчэ неяк баяцца, апасаюцца туды прыходзіць. Чаму ты лічыш так адбываецца? Што з гэтым рабіць? Як з гэтым працаваць? Ці трэба ўвогуле людзей у пакоі заставіць і хай робяць там самі па сабе, што вы хацяць? Сапраўды, у беларускім грамадстве ёсць розныя людзі, абсалютна. Ува ўсіх розныя абставіны. Я не буду гэтыя абставіны зараз абмяркоўваць. Я думаю, што мы разумеем, якую небяспеку можа мець для кагосьці удзел у такіх сходах. Нават такіх. Так, таму што, на жаль, большасць арганізацый, якія былі прадстаўленыя на гэтым сходзе, зараз лічацца экстрэмісцкімі. Ну, аб чым можна казаць, калі нават Рада беларускай культуры лічыцца экстрэмісцкай арганізацыяй. Гэта проста гучыць як жарт, яно як ёсць, так ёсць. Сэнс у чым? Што я лічу для сябе, што я магу рабіць тое, што ў маіх сілах. Прымушваць ці прыцягваць кагосьці яшчэ – гэта вельмі складана, таму што я б не хацеў ставіць людзей пад рызыку. Сур'ёзна. Асабіста для сябе я лічу, што бяспека астатніх гэта з'яўляецца вельмі важным чыннікам. Так. І вось гэта адна з прычын, чаму людзі у пэўным сэнсе засцерагаюцца далучацца да пэўных мерапрыемстваў. З гэтым трэба паразумець, па-першае. Па-другое, з людзьмі трэба працаваць у такім накірунку, што можа гэта рабіць ананімна, ці паўананімна, ці неяк ставіць іх такія ўмовы, дзе яны зразумела, што для іх не будзе рызыкі. То бок я бачу, што вось менавіта стварэнне ўмоваў, дзе людзям будзе больш бяспечна, гэта з'яўляецца адным з такіх добрых чыннікаў, каб прыцягнуць больш людзей на свае мерапрыемствы. І мы заклікаем заўсёды бізнес і кажам пра тое, што самастойна гэта значыць у адзіноце. Конечно. Бо калі ты працуеш внутры кам'юніці, ты атрымліваеш досвед, ты атрымліваеш экспертызу, ты атрымліваеш нейкае паразуменне, як іншы бізнесовец бы працаваў той ці іншай сітуацыі. Таму для нас важна стварыць яшчэ такую экспертную суполку. Так? І зараз мы ўжо аб'явілі аб тым, што мы ствараем раду экспертаў
Ужо ёсць некаторыя людзі, у том ліку Злучаных Штатаў, якія гатовыя далучыцца да гэтага. Ты ведаеш, што мы ствараем раду амбасадараў. У нас ужо ёсць 4 амбасадара, 1 у Польшы, Роман, і 3 ў Злучаных Штатах. Ты пагадзіўся, дзякуй табе вялікі на тое, каб быць яшчэ 5-м амбасадарам. Ужо, я так разумею, што гэта будзе Пенсільванія. Чаму ты лічыш, што гэта важна? Я разумею, мы пра гэта шмат размаўлялі. Ці можаш ты падзяліцца, чаму ты для сябе такое прыняў рашэнне? Чаму ты, напрыклад, не баішся, так? Чаму ты лічыш, што з гэтага, што гэта можа быць вельмі канструктыўная і эфектыўная праца? І як ты бачыш сваю ролю ў гэтым? Насамрэч, это вельмі добрае пытанне. У меня заняла пэўны час трохі падумаць аб удзеле. Не таму, што я не хацеў долучацца, просто важна мець паразуменне свайго часу. Ці у цябе хапае увогуле, каб яшчэ Гэта асноўная улезці ў адзін праект. Насамрэч, я лічу праект вельмі карысным. Тую працу, якую Аба робіць і вы асабіста робіце, яна супер карысная, выніковая, вельмі добрая. Ёсць, я бачу нейкія падзеі, якія адбываюцца. Я бачу тое, што сапраўды, што супольнасць гэта вельмі важна. То бок у адзіноце вельмі цяжка стварыць штосьці вялікае. То бок гэта заўсёды калабарацыя людзей. Гэта калабарацыя часам нават людзей, якія, можа быць, не заўсёды згодныя адно з адным, але пры гэтым яны адно аднаго паважаюць і ўсё роўна неяк знаходзяць кампрамісы, знаходзяць агульную кропку погляду нейкую. І вось праз гэта важна працаваць неяк з гуртаваннямі. То бок, это тое, што беларусам трэба навучыцца яшчэ. Таму што ў нашай супольнасці, я заўважаю, часта гэтага не хапае. Гэта вельмі бракуе ў сэнсе, што людзі ўжо зразумелі, што такое свабода, але яшчэ не да канца зразумелі, што такое годнасць. А вось годнасць – гэта менавіта павага да людзей. Павага да сваіх канкурэнтаў, можа тых людзей, з якімі ты не згодны зноў, але ты мусіш неяк прыняць іх погляд. Таму што ў гэтым сэнс свабоды тое, што кожны мае права на сваё меркаванне. І гэтае права трэба шанаваць. Галоўнае, каб не хейцілі адно аднаго. Галоўнае, каб стваралі штосьці, а не разбуралі штосьці. Вось гэта вельмі важна. Ты ведаеш, што ўсе, хто прыходзіць в Аба, яны падпісваюць кодекс бізнес-этыкі. Конечно. Для нас гэта важна, і наш лозунг, як ганарымся быць беларускім бізнесам. Тут і пра гонар, тут і пра годнасць, і тут пра нацыянальную ідэнтычнасць. Але паважаць, канешне, трэба адзін аднаго. І добра, што ты таксама пра гэта кажаш. Этыкі, я лічу, што некаторых з нас, я маю на ўвазе ўвогуле беларусаў, часта бракуе. Але гэта пэўныя моманты пераходу. Конечно, гэта працэс. То бок мы ўсе расцем. Я, азіраючыся на сябе 5 год таму, я магу таксама сказаць, што, можа, для кагосьці недастаткова свядомым быў і там і беларускую мову не так-то ўжываў. Таксама, мы не размаўлялі на беларускай. Але паступова мы ўсе да гэтага ідзем. І вось трэба, галоўнае, не спыняцца, галоўнае працаваць над сабой. І вось гэта адзінае, што мы можам рабіць добра, гэта уплываць на сябе. І ўжо сваім прыкладам уплываць на астатніх. Ствараем масты зараз, так? І мы часта пра гэта кажам. Масты паміж Еўропай, паміж Злучанымі Штатамі, паміж Канадай. Мы ў Канадзе ўпершыню, у нас не было тут ніякіх актыўнасцей, хоць у нас ёсць мембары. Дзякуй, што да нас далучыўся, які вось сапраўды годны беларускі бізнесовец, які вядома на весь свет, можна сказаць, сваёй творчасцю, бо гэта ўжо не проста бізнес, гэта яшчэ і пра творчасць. Я кажу зараз пра Владзіміра Григорыка. Ты бачыў, што яго на паталке, якія былі бел-чырвона-белыя, граменныя проста, нацыянальныя сімвалы паўсюль. Вось я з гэтага вельмі цешуся. Я вялікае задавальненне атрымліваю ад таго, што вось такога ўзроўню бізнесоўцы, бо гэта сапраўды гэта міравога ўзроўню бізнесовец, што ён гэтым займаецца, што ён гэта робіць у свой час замест таго, казалось бы, там замест свайго бізнеса, але дае сваю пляцоўку, складывае шмат часу, укладывае ў гэта ўсё. Чаму, як ты лічыш? Што натхняе гэтых людзей рабіць і што трэба рабіць, каб такіх больш і больш было бізнесоў? Што іх натхняе, гэта вельмі цяжка сказаць, таму што ў кожнага чалавека ёсць свая матывацыя. Магу за сябе сказаць. Я з раніцы прачынаюся,
і думаю, што можна зрабіць, вось, каб узмацніць нашу ідэнтычнасць. Што я магу для сябе зрабіць, каб палепшыць сваю мову беларускую. Якія ў нас ёсць яшчэ стварыліся цікавыя праекты, з якімі варта было б пасупрацоўнічаць. Але пры гэтым зразумела, што у кожнага ёсць свой шлях да беларушчыны, правільна? І мне здаецца, што вот адказ на другое пытанне, гэта што мы можам зрабіць для астатніх, гэта стварыць умовы. Гэта каб вось людзі бачылі, што беларускасць гэта крута, што беларусы вельмі файныя, класныя людзі, што гэта крутыя спецыялісты, якія будуюць файныя кампаніі сусветныя, якія ствараюць прадукты, якімі карыстаюцца ў свеце. То бок гэта, ў прынцыпе, проста прыклад, гэта самае галоўнае. А ўсё астатняе, это умовы. На жаль, мы працуем у сітуацыі, дзе мы мала можам паўплываць на кагосьці. Што, ў прынцыпе, можа і добра, насамрэч, таму што кожны чалавек мае права на самаразвіццё. Але вось добры прыклад, гэта заўсёды той крок, які можа натхніць кагосьці. Давай яшчэ раз, Віталь, тады. Як ты бачыш, вось ты пагадзіўся стаць амбасадарам, так? Як ты бачыш развіццё ўвогуле асацыяцыі? Што ты для сябе вызначыў якасці прыярытэтаў? Што ты будзеш першую чаргу рабіць з гэтай пасады? Чаму для мяне амбасадарства было, я лічу, што гэта вельмі важны момант, гэта тое, што дадае магчымасць больш гарызантальнай структуры. То бок не тое, што ёсць галоўная ўправа Аба, якая сядзіць і ўсім кажа, давайте вот вы зробіце там нейкую імпрэзу тут, а вы тут. Гэта тое, што дае магчымасць развіваць сваю суполку. То бок у нас і ў Пенсільваніі, і ў Фларыдзе ёсць беларускія бізнесы. І ёсць вельмі паспяховыя беларускія бізнесы. Так. Самы паспяховы беларускі бізнес у Пенсільваніі уваходзіць у Fortune 500. Это 500 самых буйных кампаніяў у ЗША. Это ІПАМ. Насамрэч, да ІПАМа, конечно, яшчэ нам як да Луны, але як да месяца, але пры гэтым гэта ізноў прыклад, якім можна карыстацца, як можна пабудаваць суперпаспяховую кампанію. Але пры гэтым вось менавіта механізм амбасадарства дазваляе прыцягнуць больш чальцоў у мясцовую суполку. То бок кожны амбасадар можа займацца сваёй дзейнасцю, якой менавіта гэта тут вялікае поле для працы, скажам так. Гэта можна ствараць нейкія і адукацыйныя семінары, дзе можна навучаць, напрыклад, малы бізнес, як там больш эфектыўна, напрыклад, займацца маркетынгам. Ці сярэдні бізнес там рабіць форумы нейкія, каб паспяховыя бізнесоўцы, напрыклад, маглі ізноў свой прыклад распавядаць астатнім. То бок гэта добрыя урокі, якія можна заўсёды неяк паглядзець, паслухаць і навучыцца на памылках іншых замест сваіх. Это адзін з прыкладаў. Па-другое, гэта стварэнне, напрыклад, праектаў, якія цяжка часам фінансаваць у аднаго. То бок, напрыклад, калі у нас ёсць нейкі, ось зараз там мы плануем музычныя туры вядомых беларускіх музыкаў, што, у прынцыпе, каштуе даволі сур'ёзных грошай. І разам мы можам гэтыя грошы скласці, і гэта дазволіць зрабіць больш якасны тур, зрабіць файны маркетынг і суадносна прыцягнуць больш гледачоў на канцэрты. То бок тут розныя праекты, насамрэч. Па шчырасці, у мяне такога яшчэ пляна, таму што я толькі далучыўся, такога дасканалага няма, але вось гэтыя два накірункі, па-першае, гэта адукацыя і менавіта нетворкінг, а па-другое, гэта нейкія зборы сродкаў на нейкія вялікія праекты. Гэта я бачу як самае галоўнае зараз. Я ведаю, што у Пенсільваніі, Філадельфіі вельмі развіты такой, як уже нацыянальны бізнес становіцца. Это бізнес звязаны з вышкамі сувязі. Так? Нейкія склаліся умовы для таго, каб менавіта гэты бізнес стаў такім, дамінантамі там сталі беларусы. Так. Наколькі я разумею. Як ты лічыш, чаму так атрымалася? І ці варта, напрыклад, шукаць у іншых штатах? Возьмем параўнанне. Ёсць там мексіканцы, напрыклад, якія займаюцца там будаўніцтва дарог, все, што звязана там з клінінгам. Чамусьці, я заўважыў, калі пэўны час быў у Амерыцы, што гэту нішу займаюць некаторыя там іншыя нацыі. Ці магчыма такое ў беларусаў і які гэта могуць? Ці ёсць увогуле сэнс гэтым? Ці рабіць тое, развіваць вось як, напрыклад, з вышкамі у Філадельфіі? Так, насамрэч бізнес, ось асабліва суполкі такія, бізнес-плыні, гэта больш арганічны працэс. Чаму гэта здарылася? Я насамрэч назіраў гэта з самага пачатку. Вельмі цікава. Быў адным з, скажам так,
таксама суарганізатар адной з кампаніяў, з якой я потым выйшаў, таму што ўсё ж такі вежа была не зусім маё, я люблю аўтамабілі, я з аўтазавода, таму для мяне было больш цікава іншым бізнесам займацца. Але гэта беларусы, якія распачалі проста амаль што выпадкова распачалі такі бізнес. Просто як, маглі б іншае штосьці рабіць. Але вот яны для сябе неяк зразумелі, што вот ёсць такая ніша. Яна, насамрэч, троху эвалюцыянавала з іншага бізнеса. Яны займаліся абслугоўваннем талерак сотавай сувязі, нават спадарожнікавай сувязі. Калісьці гэта было папулярна, зараз гэта значна менш папулярна. І вось адно эвалюцыянавала другое. То бок, это спачатку адно троху прасела, вось сотавыя вежы раптам сталі папулярнымі, таму што ствараліся 4G, 4G, потым 5G нетворкі, сеткі, і это стало запатрабаваным. І вось адна з гэтай кампаній пачала там займацца, яны пачалі наймаць супрацоўнікаў, а гэты бізнес не супермаштабуемы, таму што гэта сервісны бізнес, то бок, в прынцыпе, любы чалавек можа яго даволі хутка адчыніць. То бок, ты паглядзеў, пашоў на кагосьці папрацаваў, і калі ў цябе такая бізнесовая жылка ёсць, ты можаш пайсці і сам тым самым займацца толькі ўжо на сябе. Набыць гэта ўсё абсталяванне і ісці займацца. Ну і вось такім, скажам так, пачкаваннем яно ўсё і развілася. То бок такіх кампаній, я думаю, зараз мінімум 10, можа нават каля 20 у Філадельфіі. Яны пакрываюць усе штаты, не толькі ў Філадельфіі, ёсць некаторыя за межамі, ёсць у Флоридзе некалькі кампаніяў. Гэта ізноў трэба зразумець вельмі важную рэч, што гэты бізнес быў паспяховым пэўны час, апошнія, можа, 10-15 год, але зараз усе ЗША ўжо пакрылі вежамі і, на жаль, вельмі мала зараз запатрабавана. Таму што беларусы зрабілі вельмі якасную справу, яны пабудавалі надзейныя вежы і абслугоўвання яны зараз патрабуюць мінімальнага. І па гэтаму, на жаль, большасць кампаніяў зараз вельмі вялікую частку свайго бізнеса страціла, некаторыя пазачыняліся. Гэта у бізнесе трэба зразумець вельмі важную рэч, што заўсёды будуць змены ў індустрыі. Нават вось той самы прыклад, як людзі патрапілі ў індустрыю сотавых вежаў праз індустрыю талерак спадарожнікавых, якія былі папулярнымі, тут таксама было проста залезці, а потым яны вымерлі, вось перайшлі ўсе ў іншую індустрыю. А да гэтага была індустрыя, напрыклад, дахі рабілі. Рэальна, вот шмат такіх кампаній, якія зараз займаюцца сотавымі вежамі, першых кроках был гэта будоўля. Яны займаліся там будаваннем дахаў, ремонтам. Мы можам распавядаць, напрыклад, а вось мы ў Амерыцы, беларусы вельмі класна робяць, напрыклад, сотавыя вежы. І можа нейкім чынам гэта натхніць кагосьці ў іншых краінах займацца тым самым бізнесам. Бізнесоўцы — гэта людзі такія, якія самі сабе знаходзяць звычайна працу і справу і хутчэй за ўсё вельмі эфектыўна і выконваюць. Так, у любой справе можна дапамагаць. Я лічу, што для гэтага і створана асацыяцыя. Мы стваралі менавіта з той мэтай, каб падтрымліваць той бізнес. Гэта было на пачатку больш для бізнеса, які пацярпеў пасля рэпрэсій 2020 года, бо яны вымушаны былі з'язджаць, і хтосьці павінен быў заняцца тым, каб яны гэты бізнес стваралі зноў-такі. Але паступова пачалі далучацца бізнесоўцы, якія ўжо там 10, 15, 20, як Владимир Григорик, там ужо невядома 30 гадоў за мяжой. Як ты бачыш развіццё ўвогуле зараз асацыяцыі? На што трэба скіроўваць асноўны фокус? Што зараз рабіць? Як сумяшчаць цікавасці? Бо сёння асацыяцыя, яна гуртуецца на прынцыпах ідэнтычнасці, так? Нацыянальнай беларускасці. Але для нас няма сёння розніцы, якога памера твой бізнес, бо мы не бізнес-клуб, мы не прымаем там ад залежнасці ад памера твайго там бізнеса. Як зрабіць так, чтобы была зацікаўленасць і ў самай маленькай кавярні дзесьці ў Польшы, напрыклад, і ў Владимира Григорика быць чальцамі адной асацыяцыі? Як ты бачыш, якую сінергію можна зрабіць? Это з аднаго боку вельмі простае пытанне, з другога боку вельмі складанае. Простае, таму што, каб адказаць на гэтае пытанне, нужна зразумець адну вельмі простую рэч. Адказаць на пытанне, а што ім з гэтага? То бок, каб знайсці вартасць для кожнага ўдзельніка, а складанасць менавіта ў гэтым, каб вызначыцца, што патрэбна кожнаму ўдзельніку. І вось гэта патрабуе нейкіх апытанак, нейкага доследу, нейкага вось менавіта маркетинга, можа, каб зразумець канкрэтна, што ім патрэбна, і гэтыя прадукты ім дадаваць.
І таким чынам мы будзем зацікавліваць больш і больш бізнесаў і суадносна спадзяемся пашыраць колькасць удзельнікаў і праз гэта, як кажуць, з цягам часу колькасць ператвараецца ў якасць. Бо тут сапраўды якасць залежыць ад колькасці. Чым больш у нас мембараў, тым больш у нас магчымасцяў, насамрэч, тым больш нетворкінг. Абсалютна правільна, слушна кажаш, што нас галоўнае ствараць вось гэты гарызантальныя сувязі. Так. Сёння працуе, напрыклад, амерыканская гандлёвая палата, што ў кожнай краіне свету, дзе ёсць амерыканскі бізнес, створана там бранжа, філіал гэтай структуры. Тое самае па такому кірунку зараз ідзем і мы. Сёння ўжо 13 краін свету, якія працуюць бізнесоўцы ў гэтых краінах, і я думаю, што гэта будзе пашырацца. Ну так, это адбудаванне стасункаў з мясцовымі бізнес-арганізацыямі, тому што, як мы раней абмяркоўвалі, гэта вельмі важна, трэба ўсё ж такі выходзіць таксама па-за межы беларускай супольнасці, ствараць больш сувязяў з крутымі кампаніямі за мяжой, і менавіта не толькі беларускімі. І гэта таксама даволі складанае пытанне, тому што нам варта прыцягваць крутых спікераў, экспертаў, якія маглі б таксама дадаць пэўную каштоўнасць беларускаму бізнесу. Но гэта ізноў працэс, які трэба рабіць, у сэнсе шукаць гэтых людзей, прыцягваць, неяк кампенсаваць іх. Ну, это складаная справа. Я думаю, што яна вельмі магчымая пры правільным падыходзе. Ну, я з тобой згодны, мы нават зараз вырашылі ўжо паспрабаваць зрабіць наступны наш бізнес-форум, які адбудзецца ў Каліфорніі пачатку сакавіку, і зрабіць яго іншым. Выйсці за рамкі беларускіх вось гэтых, як мы кажам, бурбалак. Бо мы хацім паспрабаваць зрабіць так, каб на гэтым форуме, які арганізавана асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой, то бок беларускімі бізнесоўцамі, але спікерамі на ім могуць быць любыя сусветныя бізнесы. Так? Папросту гэта павінна быць цікавы, гэта вельмі цікавы якасны контент. Бо беларусам трэба вучыцца, ну не толькі там этікі, так? Але яшчэ лепшым міравым прыкладам, як будаваць свой бізнес. Як станавіцца карпорацыямі, там, буйнымі кампаніямі суперпаспяховымі, як стаць Інтэлам, як стаць там Макдональдсам. То бок, вось пра гэта мне здаецца, што на пэўным этапе мы ўжо павінны рабіць вось гэты крок. Так. Мы ведаем, што беларусы ў асноўным вельмі працавітыя, разумныя, файныя, добрыя людзі, але вось навучыцца быць гучнымі, мне здаецца, для бізнеса гэта таксама не дрэнна. Таму што наша сціпласць у пэўным сэнсе можа і перашкаджаць, таму што бізнес у маркетынгу павінны быць гучным. Можа, гэтаму можна навучыць людзей таксама. Будзем спрабаваць, Віталь. Дзякуй вялікі за размову. Дзякуй, што далучыўся. Дзякуй за тое, што прыняў рашэнне аб амбасадарстве ў новым штаце. Дзякуй табе. Дзякуй. Шчасліва.